Асоба гэтага ўсходняга ўладара да нашага часу выклікае шмат спрэчак. Хто ён, збаўца сваёй айчыны ці крывавы тыран? Але для беларускай гісторыі важней іншыя пытанні. Якія дачыненні меў гэты маскоўскі цар, што абвесціў сябе імператарам да нашай дзяржаўнасці і культуры? Пётр I – это фактычна азіяцкі цар у азіяцкай краіне, які дзеля ўзвелічэння, уздыму ратавання сваёй краіны вырашыў яе еўрапеізаваць. Ён у літаральным сэнсе цягнуў расейцаў у Еўропу за бароды, па дарозе іх абразаючы па тагачаснай еўрапейскай модзе. Яму ўдалося зрабіць Расію вялікай еўрапейскай дзяржавай, але толькі ў ваенным сэнсе. Не ў гаспадарчым, не ў культурным, гэта было немагчыма. Пётр I быў адным з тых, хто развязаў доўгую і крывавую паўночную вайну. І калі на яе пачатку ён і Аўгуст II былі хаўруснікамі, дык неўзабаве маскоўскі цар пачаў дыктаваць нашаму каралю і вялікаму князю свае умовы. Пётр I увайшоў у гісторыю тым, што заўжды мысліў катэгорыямі глобальнымі, ставячы вышэй за ўсё дзяржаўныя інтарэсы. А яшчэ тым, што для іх дасягнення ніколі не разменьваўся на дробязі. Гэта значыць, не шкадаваў людзей. Вядомае выслов'е гэтага ўладара пабы яшчэ народзяць. І калі такім было стаўленне да ўласнага народа, што тут казаць пра люд паспаліты? Па загадзе Пятра I ягоныя войскі, каб пазбавіць шведаў фуражу, выпальвалі цэлыя вёскі, знішчалі запасы збожжа і свойскую жывёлу. Ніхто не думаў пра простых людзей, а потым надыходзілі голад і эпідэміі. Калі ў 1700 годзе насельніцтва нашых земляў складала прыкладна 2 200 000 чалавек, дык на 1717 год гэтая лічба скарацілася да 1 500 000 чалавек. Это значыць на трэцюю частку. Сельская гаспадарка, гандаль, рамёствы аказаліся ў глыбокім заняпадзе. У чэрвені 1705 года Пётр I прыбывае ў старажытны Полацк. Каб залагодзіць месцічаў, цар выдае адмысловы універсал, у якім дэкларуе прыязнасць да ўсіх без выключэння жыхароў Вялікага княства Літоўскага, а войскам сваім забараняе крыўдзіць мясцовае насельніцтва. Але як яно было на самой справе, маскоўскі тыран прадэманстраваў вельмі хутка. 11 ліпеня 1705 года Пётр I, Меншыкаў і яшчэ некалькі афіцэраў зайшлі ў Сафейскі сабор, які тады быў уніяцкім. Простых вернікаў у храме не было, маліліся адно 6 святароў. Цар запатрабаваў зрабіць яму экскурсію па храме. Каля выявы Язафата Кунцевіча, полацкага архібіскупа, забітага калісьці віцебскімі месцічамі, цар выбухнуў шалёным гневам. Выхапіўшы шаблю, ён кінуўся секчы бліжэйшага святара, а ягоная світа пачала расправу над астатнімі. Старажытная Сафія стала сведкай яшчэ аднаго страшнага злачынства маскоўцаў на нашых землях. І не толькі сведкай, а нават ахвярай. Забойства святара ўвогуле найцяжэйшы грэх перад Богом. А яшчэ калі гэта забойства адбылося ў храме падчас набажэнства. Тыя крывавыя падзеі ў Полацкім Сафійскім саборе прадэманстравалі, што Пётр I, які прэтэндаваў на ролю цывілізаванага еўрапейскага манарха, па сутнасці застаецца азіяцкім тыранам. Таксама скажу, што дзякуючы працы беларускіх гісторыкаў у нас няма культу Петра I. Мяне раздражняе так званыя дамкі Петра I па Беларусі паказваюць. Тут жыў Пётр I, спыняўся, там спыняўся, як быццам бы для нас это нейкі гонар.
Пазней па загадзе цара ўсіх манахаў полацкага базыльянскага манастыра арыштавалі. А сам Сафійскі сабор быў абрабаваны і ператвораны ў вайсковы склад. 1 траўня 1710 года, напярэдадні адыходу расійскіх войскаў з гораду, выбух парахавых запасаў моцна пашкодзіць святыню. І ўсё гэта адбылося не на акупаванай тэрыторыі, а на зямлі свайго хаўрусніка па ваенных дзеяннях. Не дзіўна, што тыя трагічныя падзеі атрымалі шырокі розглас. Каб неяк згладзіць непажаданы розгалас у Еўропе, Пётр I загадаў падрыхтаваць так званы мемарыял пра сапраўдныя падзеі ў Полацкім Сафійскім саборы. З гэтага документа вынікае, што, цытую, «Царское величество по благоутробию своему вопрошал перед украшенным образом чей-то образ, но сии злочестивцы, униаты ругательно отвещали, что сей образ священномученика их Иосафата, которого де ваши единоверцы, богоотступники и мучители, как и вы, убили». А пасля гэтага Пётр I, нібыта, скажем так, пачаў рабіць заўвагі уніяцкім святарам, але тыя, видя наших малолюдства, начали его царское величество людям противитеся и кричать о помощи. Так что еще иные к ним из их причету на монастыри с оружием пристали, хотя их отбить. И в том сопротивлении некоторых из его царского величества людей ранили, за что оные, озлобясь, начали сами сих злодеев не щадя рубить, так что 4 из них против воли царского величества смертельно ранены и померли, избавя себя по отчуждению от достойной смертной бесчестной казни. Вот так повинны были выглядать падзеі у Полацкім Сафійскім соборы у интерпретации расійскіх чиновников и дипломатов. Як вядома, у России заўсёды з чорнага умелі рабіць белае. Але адгаворкі гэтыя мала каму падаліся пераканаўчымі. Шмат дзе ў нашым гаспадарстве пры падыходзе пятроўскіх войскаў уніяты пакідалі манастыры і ратаваліся уцёкамі. Усё тое, што адбылося не толькі з Полацкай Сафіяй, а з усім нашым гаспадарствам, напоўніцу прадэманстравала стаўленне Пятра I да сваіх братоў па веры. Можна па-рознаму ацэньваць ролю гэтай асобы для расійскай дзяржаўнасці. Але кім лічыць яго ў нашай гісторыі? Дарэчы, я быў сведкам таго, як у Расіі адбываліся спробы перасэнсаваць асобу Петра I. У Петербургу у 90-е гады, у пачатку 90-х гадоў, недалёка Петропавлаўскай крэпасці паставілі такі помнік Петру I. Ён сидзіць у крэсле, бронзавы Пётр, аўтарства знакамітага мастака Міхала Шамякіна. І там рэальна постаць Петра. Ён сидзіць такі прамы у крэсле, на шырокіх плячах маленькая галава без шыі і такія вочы вар'ята. Я там доўга стаяў каля гэтага помніка з такой павагай да расейцаў, якія могуць асэнсаваць так сваю гісторыю, паказваць праўдзівае аблічча аднаго з сваіх самых вядомых манархаў. Але падышоў стары чалавек, які заўважыў, што я тут хвілін 15 стаю, і сказаў мне літаральна наступнае: «Как вы можете на это смотреть? Этот памятник – позор для России». Так что и российцам перасэнсаванне этой фігуры даецца непросто.